На Белсаті новини. Коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю і починаємо. Святлана Тихановская разом з чальцами свайго кабінету працягвае візит у Варшаву. Сёння дэлегацыя дэмакратычных сілаў Беларусі сустракаецца з маршалкам польскага сейму і сенату. Фактично, это другая, четвертая особа у державе, маршалок сейму, маршалок сенату. Это высшейшие особы, які сустракаюцца з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў Беларусі. Это палітычны знак. Сігнал про тое, што польскі парламент, польскія ўлады будуць падтрымліваць дэмакратычны выбар беларусаў. Важна, што паўстаюць групы сяброўства, і ў гэты раз яны будуць як у сейме, так і ў сенаце. Паводле Паўла Латушкі, парламент можа адыгрываць ролю ў міжнароднай супрацы з парламентамі іншых дзяржаў і дзяліцца інфармацыяй пра стан рэчаў у Беларусі. Каманда Святланы Тихановскай чакае, што польскі сейм прыме рэзалюцыю аб сітуацыі ў нашай краіне, як гэта летась зрабілі ў Бундестагу. У Расіі пачаўся суд над беларусамі. 20-гадовага Артёма Брэскага і 19-гадовага Кірыла Басько вінавацяць у падпале электравозу ў Падмаскоўі. Паводле версіі следства, хлопцы зрабілі гэта за ўзнагароджанне, адгукнуліся на прапанову невядомага ў тэлеграм-канале, нібы супрацоўніка СБУ. Брэскага і Басько затрымалі ў снежні 2022 года. Спачатку на іх склалі пратаколы за дробнае хуліганства і прызначылі штраф. Пазней арыштавалі паводле артыкула аб наўмысным пашкоджанні маёмасці, а затым перакваліфікавалі абвінавачанне на артыкул аб дыверсіі. Ім пагражае да 20 гадоў зняволення. У Віцебску затрымалі маці палізняволенага палітыка Паўла Севярынца Тацяну Севярынец. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле папярэдняй інфармацыі, яе адвезлі ў галоўнае ўпраўленне барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Тацяна Севярынец – настаўніца і грамадская актывістка. Ейнага сына Паўла Севярынца затрымалі ў чэрвені 2020 года падчас кампаніі для збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на прэзідэнта. Палітыку прысудзілі 7 гадоў калонію змоцненага рэжыму, абвінавацілі ў нібы рыхтаванні да масавых беспарадкаў. Доносила на беларускую дыаспору КДБ. У Польшчы по подозрению шпионажа затрымалі беларуску. Паводле версіі польскага агентства ўнутранай бяспекі, што вядзе расследаванне, жанчына збірала інфармацыю пра грамадскія арганізацыі, што аб'ядноўваюць беларускую дыаспору, пра актывістаў і пра тых, хто пакінуў краіну. Акруговы суд Варшавы санкцыянаваў затрыманай жанчыне арышт на 3 месяцы. Жыхары аднаго з дамоў Мазыра пераплацілі за камуналку ажно 90 тысяч рублёў. Парушэнне выявіла пракуратура пасля звароту маладой спецыялісткі, якая прыехала ў Мазыр паводле размеркавання. Сродкі жыхарам абяцаюць вярнуць, у адносінах да вінаватых асобаў распачалі адміністратыўны працэс. Выявлены системные нарушения порядка начисления платежей за жилищно-коммунальные услуги и пользование арендным жильем. В результате проверочных мероприятий подтвердилось, что общая площадь 290 арендных квартир завышена на 698 квадратных метров за счет включения в ее состав балконов, что противоречит законодательству. В итоге произведен перерасчет суммы внесенных гражданами платежей. Выяснилось, что практически 90 тысяч рублей были незаконно удержаны у жителей данного дома. Больш за 6 тысяч крадзяжоў беларусаў на сумму больш за 1 700 000 рублёў. Следчы камітэт Беларусі выявіў асноўную фігуру групы кіберзлачынцаў, так званага кодара. Ім быў 17-гадовы падлетак. Фігуранта затрымалі наўпрост у кватэры. Ён вёў бот у тэлеграме і сайты, атрымліваў 5% ад скрадзеных грошай. Затрыманы пагадзіўся супрацоўнічаць са следствам. Как называется группа? Air Delivery. Чем они занимались? Мошенничество на досках объявлений. Кто глава этой? Оборотные. Оборотные? В каких отношениях? Ну, в рабочих. Паводле следства групу арганізавалі ў 2021. У ёй было больш за 700 удзельнікаў з Украіны, Расіі, Беларусі ды іншых краін. Дзяржсакратар ЗША Энтоні Блінкен у Ізраілі. Раней ён наведаў шэраг арабскіх краінаў і Турэччыну, атрымаўшы ад іх прапанову аб аднаўленні міру ў Газе. Дагэтуль арабскія краіны рэгіёну і Турцыя адхілялі заклікі ЗША да міру, патрабавалі спыніць агонь і палепшыць умовы для палестынцаў у сектары Газа. Сёння і заўтра Блінкен правядзе сустрэчы з кіраўніцтвам Ізраілю і палестынскай аўтаноміі, ды абмяркуе прапановы міру.
Засталося паўтара дня працы. Касмічны апарат «Перегрин», што учора выправіўся на месяц, скончыць функцыянаванне гэтак і не крануўшы паверхні нябеснага цела. Амерыканская распрацоўка магла б стаць першым прыватным модулем, які дасягнуў спадарожніку Зямлі. Кампанія-распрацоўнік «Астработык Тэхноладжы» паведаміла аб праблеме. Гэта ўцечка паліва і псаванне рухавіка. Цяпер працу касмічнага апарата падтрымліваюць за кошт сонечнай панелі. Аднак чым бліжэй «Перегрин» будзе да месяцу, тым горш зможа арыентавацца на сонца і, адпаведна, не здолее падсілкоўвацца сонечнай энергіяй. Меркавалася, што палёт «Перегрину» да месяцу зойме 40 дзён. На борце касмічнага апарату навуковыя прыборы НАСА і прыватных кампаніяў, да прыкладу, для пошуку малекулаў вады. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з намі.